Працягваем жывую трансляцыю эфіры студыі Белсат. З вами Юлія Лабанова. І вось галоўныя тэмы на сёння. Служба ў войску для судзімых, падаўжэнне тэрміну запасу для жанчын, СМС-рассылка паводле спісаў ад ваенкаматаў і КДБ. У Беларусі змены для ваеннаабавязаных. Адна добра, а дзве лепш. Лукашенко апісвае выгады ад працы ў краіне 2 атамных электрастанцыяў. Ці сапраўды гэта так добра? Сядзеў з нобелеўскім лаўрэантам. Дзяніс Князеў пасля вызвалення распавёў пра сустрэчу і размовы з Алесем Беляцкім за кратамі. Будуць і іншыя тэмы, заставайцеся з намі. Гаспадарства, каб быць у курсе актуальных падзеяў, адразу заклікаю вас падпісвацца на наш тэлеграм. Безумоўна, калі гэта бяспечна для вас. Там самыя актуальныя навіны, аналітыка, відэа і фотафакты. Таксама запрашаю зазірнуць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Мы працуем для вас і ў сацыяльных сетках. У Ютубе стаўце лайки нашым трансляцыям. Чым болей вашых падабаек і каментароў, тым большая колькасць беларусаў пабачыць праўдзівую інфармацыю. Менавіта так працуюць алгарытмы Ютуба. Дзякуй вам, што застаецеся з Белсатам. Сілавікоў рэжыму Лукашэнкі абвесцілі ў міжнародны вышук. Названыя 6 асобаў, датычныя да катаванняў пратэстоўцаў падчас падзеяў 2020 года. Польская прокуратура выдала еўрапейскі ордер на іхны арышт. Начальніка жодзінскай турмы Дмітрый Страпкоў, Евгений Шапецька, які кіруе спецпрыёмнікам на Акрэсціна, прапаршчык міліцыі Карына Валуйская, вядомая з відэа катаванняў пратэстоўцаў у будынку фрунзенскага РУС у 2020 годзе, а мапавец Евгений Савіш, супрацоўніца міліцыі Юлія Сакалова і намеснік начальніка Менскага ізалятару часовага ўтрымання Глеб Дрыль. І ўжо цяпер да нашага эфіру далучаецца Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету. Вітаю вас. Добрый вечер, вітаю вас. Гаспадару Павел, што азначае для гэтых асобаў знаходзіцца ў міжнародным вышуку? Ну, гэта азначае, што фактычна праз усё іх жыццё яны могуць быць затрыманы за злачынствы, якія яны здзейснілі ў 2020 годзе на тэрыторыі Беларусі. Гэтыя злачынствы караюцца ў адпаведнасці з артыкулам Крымінальнага кодексу Польшчы, які прадугледжвае адказнасць за фактычна пазбаўленне свабоды у асабліва жорсткай форме. Гэтыя асобы, як мы ўсе ведаем, яны вядомыя беларусам. Зразумела, што іх вядомасць вельмі адмоўная. Яны здзейснілі гэтыя злачынствы, зараз з'яўляюцца яны падазраваныя, на іх выдадзены еўрапейскі ордер на арышт. І гэта фактычна азначае, што на тэрыторыі кожнай краіны Еўрапейскага саюза, але не толькі, бо зразумела, што адпаведныя праваахоўчыя структуры Польшы будуць камунікаваць і з Інтэрполам, дзе б яны не з'явіліся, яны могуць быць падвергнуты затрыманню і пазней выдачы прокуратуры Польшчы для далейшых следчых дзеянняў і прыцягнення да крымінальнай адказнасці за здзейсненыя злачынствы. Гэта вельмі важны месседж, як мне падаецца, усёй сістэме Лукашэнкі, што незалежна ад таго, калі гэтыя злачынствы былі здзейснены, але яны будуць раскрывацца, яны будуць пераследавацца, і асобы, якія іх здзейснілі, будуць пакараныя раней ці пазней. Ці ў спісе сілавікоў, абвешчаных да вышуку, ёсць неназваныя людзі, і калі гэта так, то чаму? Мы на сённяшні дзень, конечно, карыстаемся той інфармацыяй, нашай камунікацыяй з польскім адвакатам Томашам Вілінскім. Мы таксама сустракаліся і з прадстаўнікамі польскага нацыянальнага тэлебачання, якое апублічыла прозвішчы гэтых асобаў, і мы зыходзім з тых матэрыялаў, якія мы маглі прагледзець падчас падрыхтоўкі адпаведнага рэпартажу дзяржаўным тэлебачаннем Польшы у адносінах да 6 асобаў, якіх вы паказваеце
паказваеце сёння на экране. Вельмі сімвалічна, што сярод іх ёсць начальнік ЦИП Акресціна, намеснік начальніка ЦИП Акресціна, начальнік турмы нумар 8 у горадзе Жодзіна. Гэта найбольш, зноў ж такі, у двукосе вядомыя месцы, дзе катавалі беларусаў і не толькі беларусаў, замежных грамадзянаў, якія ў 2020 годзе гвалтоўна масава затрымваліся на тэрыторыі Беларусі. Я думаю, што таксама важна зразумець, што гэта не адна справа, бо такіх прэцэдэнтаў становіцца ўсё больш і больш. Нават прэцэдэнт са справай Гараўскага, няхай ён яшчэ і не прыцягнуты да адказнасці, гэта прыклад, як функцыянуе сістэма юрыдычная еўрапейская, калі адбываецца прымусовае знікненне. Таксама у нас ёсць справа, пра якую, можа, мы забыліся троху, гэта звязанае з захопам самалёту Ryanair. І мы ведаем з вами, што яшчэ год таму назад пракуратура Нью-Йорка фактычна аб'явіла ў вышук две асобы. Гэта кіраўніка Белаэрнавігацыі і намесніка кіраўніка Белаэрнавігацыі. Таксама две асобы не былі публічна агалошаны. І гэта азначае, наколькі мы можам разумець, крымінальны і працэсуальны кодекс, міжнародны вышук, што і гэтыя асобы знаходзяцца ў вышуку. Вельмі важна зразумець, што тут уже немагчыма пайсці рэжыму Лукашэнку на палітычную здзелку. Раней ён садзіў у турмы людзей, палітзняволеных, пазней ён гандляваўся за санкцыі і вызваляў гэтых людзей. Вось у адносінах да гэтых асобаў, у адносінах якіх распачаты крымінальныя справы, яны аб'яўлены ў вышак, здзелкі ўжо немагчымы. Лукашенко стары чалавек, і ён адыдзе з гэтага жыцця раней, чым гэтыя людзі, якіх вы зараз можаце пабачыць на экране. Яны маладзей за яго, і гэта азначае, што пасля яго смерці наступіць сітуацыя, калі яны, нават калі нам прыйдзецца доўга чакаць, я ўсё ж таки спадзяюся, нет, што яны будуць прыцягнуты да адказнасці. Мы можам нават пафантазіраваць з вами, што заўтра замест Лукашэнкі з'явіцца Качанова. І ніхто не выключае, што Качанова па дамоўленасці дзеля таго, каб нармалізаваць умоўна адносіны, можа проста здаць гэтых людзей і выдаць пракуратуры Польшы альбо іншых пракуратуры Нью-Йорка. І гэтыя людзі проста будуць здадзены дзеля таго, каб тая умоўная Качанова магла нейкім чынам функцыянаваць на нейкай перспектыўнай пасадзе. Зноў жа такі, я разглядаю гэта як такі спекулятыўны сцэнар, але гэта вельмі дакладны месседж усім ім, што яны маладзей за Лукашэнку. Гэта месседж, што яны уже не будуць прадметам здзелак у абмен на санкцыі. Яны будуць прыцягвацца да адказнасці. І гэта месседж усім тым, хто працягвае здзяйсняць злачынствы, што яны будуць пакараныя, калі не спыняцца. У іх ёсць варыянт Гараўскага прыйсці з павіннай, зрабіць яўку і пастарацца зменшыць сабе тэрмін зняволення, пазбегнуць, можа, магчыма, пакарання, не ісці на службу ў гэтую сістэму, якая сёння стала сістэмай тэрору ў адносінах да беларусаў. Мы, конечно, не спыняемся, мы працягваем працаваць, мы каманда НАУ разам з іншымі ініцыятывамі, мы узгадваем тут і кіберпартизан, і байпол, і іншыя дэмакратычныя установы, усіх, хто працуе над гэтым пытаннем прыцягнення да адказнасці. Мы будзем працягваць ісці гэтай дарогай і намагацца, каб гэтыя асобы былі пакараныя ў перспектыве. Альбо, пакуль яны будуць вымушаны сидзець толькі ў Беларусі. Нават яшчэ адзін сцэнар. Калі нават паедуць у Расію, то тэарэтычна, калі яны трапляюць у вышук у рамках Інтэрполу, што не выключана і ў гэтай сітуацыі, то в абезьяннікі ім прыйдзецца пасядзець хаця бы некалькі гадзінаў. Зразумела, што саюзнік Расія іх выпусціць для Лукашэнкі, але в абезьяннікі пасядзець прыйдзецца. Але напэўна, гэта сігнал самому Александру Лукашэнку, што будзе ордэр і на ягоны арышт у тым ліку. Павел Латушка, так, намеснік... гэта вы маеце рацыю, я, можа, завершу і пагаджусь з вами. Калі такая колькасць спраў вакол яго пачынаецца, гэта моцны месседж, што хутка прыйдзе час і на яго. Дзякую вам вялікі. Павел Латушка, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету і кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення, быў у нашым эфіры.
У Беларусі рыхтуюць змену ў закон аб вайсковым абавязку і вайсковай службе. У прыватнасці на службу паводле кантракту змогуць браць асобаў, якія раней былі пад судом, а таксама тых, хто не праходзіў тэрміновай службы. Давайте разбірацца. У Беларусі апублікавалі законопроект аб змене законаў у пытаннях гарантавання нацыянальнай бяспекі. Вялікая частка магчымых новаўвядзенняў датычыць найму на службу паводле кантракту. Так, Міністэрства абароны зможа наймаць асобаў, супраць якіх заведзеная крымінальная справа, якія адбывалі пакаранне ў выглядзе пазбаўлення волі ў папраўчых установах, якія былі пад судом, якія не прайшлі вайсковай службы паводле прызыву без законных падставаў. Таксама шэраг зменаў датычыць узроставых абмежаванняў на кантрактнай службе. Узроставую планку павысілі або ўвогуле знялі. Для тых, каго прызываюць на службу, пашыраць і сацыяльныя гарантыі. За прызыўнікамі захаваюць месца працы, пасаду і сярэдні заробак. А ў дадатак ваенкамат пакрые выдаткі на праезд гэтаксама як пры службовых камандзіроўках. Да таго ж вайскова-абавязаных вызваляць ад працы на час, неабходны для афармлення дакументаў вайсковага ўліку і ўдакладнення ўліковых звестак з неабходнасцю яўкі ў вайсковы камісарыят або іншыя органы, а таксама для ўдзелу ў мерапрыемствах мабілізацыйнай падрыхтоўкі і мабілізацыі, уключаючы час, праведзены ў дарозе. Магчымыя змены ў закон аб вайсковым абавязку і вайсковай службе пракаментаваў палітычны аглядальнік Радыё Свабода Юрый Дракахруст. Давайте паслухаем. Это вельмі падобна на тое, што мы бачылі ў Расіі, на, так памовіць, здзяйсненні, назовем так, двукосе нябожчыка Прыгожына, калі ён быў жывы, калі па расійскіх калоніях, месцах зняволення бралі людзей і накіроўвалі на вайну. Вось этот эпізод, ну і як бы весь агульны кантэкст сведчыць пра тое, што беларускія ўлады на выпадак, калі давядзецца ваяваць, відавочна, дзе в Украіне, яны усяляк, як бы, ну, што называецца, падсцілаюць саломку. То есть, вот, робяць нейкія крокі, нейкія мерапрыемствы на той выпадак, калі ваяваць давядзецца. Але я в дадзеным выпадку падкрэсліваю менавіта вот такую фармулёўку. Нехта можа сказаць, ну вот раз такое робіцца, это значит, что як бы беларускія ўлады дакладна ведаюць, што ваяваць давядзецца, што іх пашлюць, они самі вырашаць, неважно. Для меня это не факт. Вот для меня это невідавочна. Бо это такі як бы характар і беларусаў, можа, і беларускай ўлады, што ўсё павінна быць паводле парадку. Все повинно быть, як мае быть. Нават любая лухта, любая дурата, но все равно она повинна быть подрыхтованная, она повинна быть продуманная. Ну вот тут прикладно такое. Давядзецца, не давядзецца, Бог ведае. Ситуация меняется. России по тых ці іншых причинах вельмі спатрэбіцца беларускае войско, то боюсь, что ніякі Лукашенко этому супрацьстаяць не зможа. А тады, як бы беларускія ўлады разважаюць, ну а мы будем падрыхтаваныя. Сергей Навумчык, депутат Верховного Совету 12-го скликания и палітычны аглядальнік Радыё Свабода долучаецца до нашага эфиру. Вітаю вас. Добрый вечер. Юрий Дракахруст адзначыў схожасць мабілізацыі асуджаных у Расіі і вось прапанову у Беларусі на службу заклікаць тых, хто мае судзімасць. На вашу думку, ці прагледжваецца тут нейкі страх Лукашэнкі, што яго ўсё ж такі ўцягнуць у поўнамаштабную вайну? Я абсолютно погоджуся з паралелью, які правёў Юра Дракахруст. Толькі, можа быць, варта тут значна пашырыць кантэкст. Справа ў тым, што ўвогуле я маю на увазе, Рэспубліка Беларусь з'явілася фактычна часткай вось гэтага ваеннага поля Расіі аж ад 1993 года. Я падкрэсліваю яшчэ за год да Лукашэнкі пры Кебічу і Шушкевічу, калі Беларусь, вось тады, нягледзячы на ўвесь супраціў апазіцыі БНФ, Беларусь была вцягнутая у АДКБ, у сістэму калектыўнай бяспекі СНД, якая фактычна падпарадкоўваецца маскоўскаму генштабу. І Беларусь ужо тады разглядалася Крэмлём
як военный полигон на заходнім накірунку. З гадамі яна ўвогуле зрабілася цяпер ужо ў літаральным амаль што сэнсе военным полигоном. Ну, падзеі лютага 22 года гэта пацвердзілі. Абсолютно зразумела, што была тэрыторыя Беларусі выкарыстана для агрэсіі ўпершыню, між іншым, у гісторыі Беларусі, калі мы будзем глядзець яе на стагоддзі. Неважна, ведаў пра гэта Лукашенко і каваўся Пуціну, альбо не ведаў, а тады яшчэ горш, значыць, ён увогуле нічога не кантралюе, так сказаць, войска на з тэрыторыі, якой, так сказаць, кіруе незаконна, кіруе нелегітымна, як мы ведаем. Так, канешне, адказваючы непасрэдна на ваши пытанні наконт боязі, Лукашенко, відаць, баіцца, але вот ад таго, баіцца ён ці не баіцца, тут ужо, ў прынцыпе, нічога не залежыць. Калі Пуцін загадае, гэта будзе зроблена. Мы бачым, што Захад, нягледзячы на падтрымку Украіны, все ж таки праводзіць пэўную чырвоную лінію. Я сказал бы так, и пагадзіўся б з тымі аналітыкамі, якія падкрэсліваюць, што Захад не хоча поўнага разгрома Расійскай Федэрацыі, распада Расійскай Федэрацыі і гэтак далей. А гэта азначае, што рэжым Пуціна застанецца пры ўладзе. Можа быць, будзе не Пуцін, можа быць, будзе Патрушев, альбо нехта іншы, але вот гэты агрэсіўны кремлёвскі рэжым ён застанецца, і ён, конечно, можа пайсці ў чарговую авантуру. Авантура военная, магчыма, толькі на заходнім накірунку, дзе зноў жа беларускія войскі будуць скарыстаныя, можа быць, супраць Польшы, можа быць, супраць Літвы. І ёсць яшчэ адзін момант. Калі мы гаворым пра удзел у вайне з Украінай, мы звычайна маем на ўвазе, што вот беларускія батальёны, беларускіх хлопцаў пашлюць непасрэдна праз вот гэту беларуска-украінскую мяжу на Кіеў, так як пайшлі расійскія вайскоўцы ў лютым 22 года. Ведаеце, можа быць і крыху іншая сітуацыя. Ну, скажем, новыя фармаванні пры мабілізацыі, калі Пуціна яе абвесціць, з нейкіх рэгіёнаў Украіны будуць рэгіёнаў Расіі, прабачце, будуць пасланыя ва Украіну, а беларускія вайскоўцы заменяць расійскіх вайскоўцаў на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі, скажем, на нейкай такой тылавой, там канвойнай, нейкай яшчэ службы, бо тылавыя часткі, ваенныя часткі таксама патрабуюць даволі шмат асабовага складу з пагонамі, і гэта можа быць з улікам таго пад прыкрыццём так званай саюзнай дзяржавы, якой прыкрываецца все. Таму вось гэтая мілітарызацыя, яна, конечно, не магла вось такім чынам не адбіцца і на лёсе звычайных людзей, што яшчэ раз падкрэслівае, што вот гэтая пазіцыя «Моя хата з краю», ці «Я ў палітыцы не задзейнічаны», «Палітыка не моя справа», «Я палітыкай не цікавлюся». Ну, ты не цікавішся палітыкай, дык палітыкай зацікавілася табой. Вось зараз она зацікавілася гэтымі маладымі, і не толькі, між іншым, маладымі, бо фактычна тэрмін прызыву значна павялічыўся, а да афіцэраў запасу ён, здаецца, увогуле там зняты до 55 ці там до 50 гадоў, то бок, так сказаць, яны могуць просто палову мужского насельніцтва поставіць под ружжо ці там... І не толькі мужского, жанчынам таксама павялічылі тэрмін знаходжання ў запасе, так, і цяпер можна на ўлік прымаць могуць 16 гадоў. Ведаеце, хацела б яшчэ адзін момант з вами абмеркаваць. Wall Street Journal выдання паведамляла, што Расія можа завесці ядзерныя боегалоўкі ў сховішча пад Асіповічамі. Яны аналізавалі здымкі спадарожнікавыя, і калі летась на месцы быў шчыльны лес, то цяпер заўважылі там 2 шэрагі плотаў. Ось, на вашу думку, ці гэта істотныя прыкметы, што Расія ўсё ж такі наважваецца пашыраць прастору для сваёй ядравай зброі? Ну, безумоўна, вы спасылаецеся на Wall Street Journal, некаторыя іншыя крыніцы, калі мы гаворым пра заходнія крыніцы, сцвярджаюць, што пашыраецца ўжо прысутнасць ядзернай зброі, што яны, мала таго, што там ёсць, яны яшчэ і заводзяць новыя. Безумоўна, адназначна. Я, напрыклад, адразу, калі вось гэта інфармацыя паўгады таму прагучала, я быў перакананы, што гэта ніякая не пужалка. Казалі некаторыя, што вот Пуцін з Лукашэнкам хочуць папужаць Захад.
так сказать, что это все фикция. Нет, это никакая не фикция, это абсолютно было ясно, что это реальность. Завести ядерную зброю это ввогуле вельмі просто. Вот вельмі просто. Бо гаворка ідзе про тактичную ядерную зброю. Тактичную ядерную зброю вы можете завести, выбачайте, на звычайным грузовику. Ну, пусковые установки, это той же самый тягач. Так сказать, я, пробачьте, у ракетных войсках служил, я ведаю, что это такое. Это, ну, справа 2-3 суток, коли уже технично так казать. Конечно, там треба разместить особовый склад, там столовку навіть для их зрабіць, там лазню, штосьці яшчэ, але технично это даволі хуткая рэч. И, так, конечно, в стратегічным сэнсе для Путина это пашырэнне зоны вот ягонага ўплыву. Ведаеце, як собака ходзіць і памячае, вот ён памячае, падымае нагу там і памячае тэрыторыю. Вот Путин памеціў і тут тэрыторыю гэтым ядерным, значит, ну, а Лукашенко, як ён там, хоць ён там задаволены, сказаў, што гэта на ягоную просьбу. Ну, я цалкам дапускаю, што ён задаволены гэтай сітуацыі, паколькі, вот калі, разумееце, мы павінны разумець вот тут одну рэч. Калі мы чуем, што Захад там хоча напасці на Беларусь, на Россию, нікому не патрэбная гэтая Россия на Захадзе, як і нікому не патрэбная Беларусь на Захадзе. Ніхто, ввогуле ніхто, ніякое НАТО не збіраецца на Беларусь нападаць. Ну, на Россию там может быть Китай, или Китай и так уже, так сказать, экономичной экспансии там бярэ пад уплыў пэўныя тэрыторыі на далёкім усходзе. Про Беларусь увогуле гаворкі няма. Але вось калі пачнецца вайна, я так тэоретычна разважаю, калі б, скажем, пачаліся масавыя, абсалютна масавыя рэпрэсіі, калі б пачаўся масавы геноцид, так як, напрыклад, ён пачаўся в Югославіі у свой час, прыгадайце, вот тут цалкам магчыма сусветную супольнасць могла б прыняць пэўнае рашэнне пра пэўныя сілавыя крокі. І тады, конечно, тады, так сказать, все было б магчыма, толькі зусім не да там беларускага народа ці там нешта такое, а гаворка ішла просто про ликвидацию, гаворка ішла просто про ликвидацию режимов, про ликвидацию тиранов. Ну, тут я думаю, что як Путин, так и Лукашенко в этом сенсе могут спать спокойно. Зараз не того масштабу лидеры, сусветные лидеры, як скажем, в свой час Черчилль, Рейган, якія были готовы на некие рашучие кроки. Того, что вот я сказал, что некоторые аналитики, так сказать, вот разглядаюць як тэарэтычны, падкрэслю, тэарэтычны вариант, я перакананы, гэтага не будзе ніколі, але, ну, страха вочы вялікія, вот яны, так сказать, просто насычаюць. Лукашенко, конечно, ён, абгарадзіўшыся ракетамі, ён лічыць, што яму будзе лепш. Толькі вынікам гэтага, у выпадку, калі б сапраўды Путін вцягнуў свет у ядерный Армагеддон, было б тое, что Беларусь была б легитимной мишенью для заходних ядерных ракет. Паколькі на тэрыторыі Беларусі знаходзіцца ядерная зброя, по гэтай ядерной зброі, а значыць, по тэрыторыі Беларусі былі б нанесены ядерные удары. Дякую вам за ваш каментар. Палітык і публіцыст Сергей Навумчык быў гостем студыі Белсат. Ян Папкович, былы інкасатар Белгазпромбанку, яго затрымалі год таму разам з жонкай і братам напярэдадні выездаў у Польшчу. Яна Папковича жорстка збілі. Яго абвінавацілі ва ўдзеле ў групавых дзеяннях, што парушаюць грамадскі парадак, а таксама ва ўдзеле ва ўзброеным фармаванні і ўзброеным канфлікце на тэрыторыі замежнай дзяржавы. Палітвязня асудзілі на 4 гады пазбаўлення волі. Сёння Ян Папкович – герой нашай традыцыйнай рубрыкі «Жыве».
Былы палізняволены Дзяніс Князеў, які пасля вызвалення таемна з'ехаў з краіны, сабраў свае турэмныя ўспаміны ў асобны аповед. Цэнтральнае месца ў ім займае выпадковае суседства ў мінскім СІЗА нумар 1 з праваабаронцам Алесем Бяляцкім. Палізняволеныя размаўлялі амаль штодня цягам 2 тыдняў, застаючыся ў суседніх камерах валадаркі праз адчыненую фортку. Акурат на час суседства прыпала уганараванне Алеся Бяляцкага Нобелеўскай прэміі міру. Дзяніс, напэўна, першы, хто павіншаваў лаўрэата жыўцом. І ўжо цяпер Дзяніс Князеў, былы палітвязень у нашай студыі. Вітаю вас. Добрый вечар. Першае, што хочацца спытаць, як адбылася гэтая самая сустрэча. Я так разумею, што вы і не бачыліся з Алесем Бяляцкім, а проста даведаліся, што ён у суседняй камеры знаходзіцца. Да, я пачуў голас, я таксама пачуў, калі яго клікалі па прозвішчу. Таксама, я бачыў яго, калі, напрыклад, мы хадзілі ў душ і па калідоры, напрыклад, на гэты удворак. Але нельга было наўпрост падаваць нейкія знакі ці размаўляць? Мы бачыліся, проста, ведаеце, нам не дазвалялі спыняцца. То есть мы не маглі, канешне, пагаварыць. То есть, мы бачыліся, вось, перакінуліся там поглядам, але мы і так размаўлялі з ім кожны вечар, так што... Ну, а як адбылася гэтая першая сустрэча? Як вы звязаліся, уласна, з Алесем? Гэта была 92-я камера ў жаночым корпусе. Я пачуў, калі яго клікаюць на кабінеты. І, першае, Бяляцкі, мабыць, гэта прозвішча таксама і ў іншых людзей, но мне здалася, што гэта Алесь, і я проста спытаў у сваіх людзей, якія за мной былі, як гэта, пагрукацца ці пакрычаць, ці нават праз як-то перадаць іх і так далей. Мне сказалі, што пагрукацца ў сцену, і ён адказаў, паспрабавалі праз гэтыя трубы, каналізацыі, потым ён у фортачку выглянуў, пачалі размаўляць. Вось так. То есть я зразумеў, што ён усё ведае лепш за мяне. Я вельмі здзівіўся. Ці гэта бяспечная камунікацыя праз, вось вы кажаце, праз фортку або турэмныя трубы? Ці трэба было быць асцярожным, каб не патрапіць на надзоршчыкаў? Да, можна, мне здаецца, мабыць, і можна было атрымаць парушэнне, але Алесь мяне папярэдзіў. І, ведаеце, я проста, я свабодны чалавек. Я калі з'ехаў, я нічога не выдавляў. У мяне усе паведамленні, фотаздымкі, відэа. Я, лічу, што гэта агульная справа, і, дзеля мяне гэта быў чалавек. То есть, чаму я за якіх-то умоў павінен, то есть, калі б, напрыклад, далі бы парушэнне, да, я таксама быў напуганы, спужаны і не ведаў, як гэта ўсё скончыцца, но мне было проста вельмі так цікава з ім паразмаўляць, я заўсёды хацеў. Пра што размаўлялі? Пра ўсё, пра жыццё. Ён спачатку, першае пытанне было, што там, як навіны. І вось мне здаецца, што я быў такі, як-то, мабыць, дзеля яго я прыехаў туды, мне здаецца, таму што я заўсёды сачыў за навінамі. Кожны дзень я чытаю і «Зеркала», і астатні і «Белсат», і «Вясну», і ўсе вось гэтыя каналы і так далей. Нават пасля валадарцы я таксама працягнуў усё чытаць, і мне сказалі, што Дзяніс, ты там сидзеў, выйшаў, і што нічога не змянілася? Я сказаў, а што павінна змяніцца? Я такі ж, як быў, нічога не змянілася і нічога не спыняецца. І вось я Алесю ўсе гэтыя навіны расказваў, потым мы гутарылі пра Украіну. У яго тэлевізор ёсць, гэта тэлебачанне, ён які рабіў вынікі. Потым пра яго жыццё, пра жонку, пра дзяцей. Спачатку там не было ніякіх навін пра вось гэты Нобелеўскі прэмію і так далей. Гэта ўсё адбывалася потым. А як ён успрыняў, уласна, ўзнагароджанне Нобелеўскай прэміі міру? Спакойна.
ён даведаўся, мне здаецца, што праз тэлебачанне, праз якія-то там паведамленні, ну таму што ведаеце, валадарка гэта такое месца, што там усе камеры яны, ну як говорыцца, размаўляюць адна з іншай камеры, там корпусы гэтак далей. І вось з дапамогай лістоў, то есть гэтыя запіскі перадаюцца праз дворыкі гэтак далей, і мы даведаліся таксама пра гэта, і я пачаў спытваць. Ну, ён сказаў, што гэта вельмі добра, што ён вельмі ўдзячны. І я проста спытаў, ну, як, напрыклад, гэта яму дапаможа, там, напрыклад, там, яго сям'е, яго жонкі. Але ён сказаў, што ну, гэта прэмія дзеля яго, і каб яе атрымаць, ну, яму трэба выйсці. Але, блін, ну, яшчэ сколькі, яшчэ там 8 гадоў засталася, ці 9? Можа быць, Алесь Беляцкі штосьці прасіў вас перадаць на волю? Ну, я яго спытваў, але, на жаль, да, вот нават, мне здаецца, трэба было папрасіць, напрыклад, нейкі ліст, таму што, ну, зараз там гэта... Не абавязкова ліст, можа, нейкі месседж праз вас хацеў перадаць? Ну, я магу сказаць, што я проста яго спытваў паводле жыцця, ён сказаў, што гэта яго выбар. Ён усё разумее, яму ўжо шмат гадоў, ён ужо даўно ў гэтай справе, жонка ў яго ў бяспецы, дзеці дарослыя ўжо, што ну, ён аддаў сваё жыццё як, ну, гэта, як ахвяра, але вось мы тут з вами сидзім, там, я зараз там цёплую вадзічку п'ю, там, каву, гарбату, але я зараз разумею, што яны зараз пакутваюць з кімці, напрыклад, няма сувесці, некаторых людзей там сабіраюць гэта перадачы, нават не ведаюць, куды гэта перадача перадаць, таму што яны же этапіруюцца кожны, блин, там, тыдзень і гэтак далей. І гэта я там прачынаюся ў цёплай пасцелі, а я ведаю, што зараз на Акрэсціна проста штабелямі людзі ляжаць. І гэта вельмі сумна. Я кожны дзень гэта чытаю. Ну, я не ведаю, мабыць, мае факты як-то дапамогуць гэтаму ўсяму. На фоне гэтых навінаў пра палітвязняў сёння з'явілася інфармацыя пра то, што 6 асобаў, датычных да гвалту, гэта і супрацоўнікі міліцыі, і Акрэсціна, Турмаў, яны ў міжнародным вышуку. Як думаеце, гэта вось адна з такіх моцных перамогаў дэмакратычных сілаў? Як вы да гэтага ставіцеся? Я лічу, што гэта наша проста справа. Я таксама хадзіў на дакументаванне, і я ведаю, ну, не ведаю, я, напрыклад, я лічу таксама, я згодзін. Вясна заўсёды гаворыць, што дакументаванне і інтэрв'ю – гэта розныя рэчы. Я сам у гэтым усім пабываў, і я з гэтым згодзін. Я таксама заклікаю астатніх людзей, якія пакутвалі, которые яшчэ не хадзілі, напрыклад, калі вось я гэтыя факты раскрыў, шмат людзей яны зрабілі вынік, яны хтосьці пачаў распавядаць, хтосьці пайшоў інтэрв'ю, хтосьці пайшоў на дакументаванне. І гэта дапамагае. Мы збіраем факты, мы звязваем гэта ўсё, звесткі, гэтак далей. Там, напрыклад, я таксама скончыў дакументаванне, там ёсць арганізацыі усялякія, усе пра гэта ведаюць. Там і Вясна, і ААН, і СПЧ, і Міжнародны камітэт па катаванням. Амаль нават, калі людзі сходзяць на інтэрв'ю, штосьці распавядуць, ну толькі давайце толькі факты, а вось як-то там прыдумляць штосьці там гэтак далей. І гэта дапаможа нам зрабіць празрыстыя абставіны, нават хаця б, напрыклад, каб перадачы ім перадаць. Ну, я не ведаю, як што зрабіць, я не апазіцыянер, я звычайны чалавек. Але вы раіце гэта рабіць менавіта пасля вызвалення, бо калі я не памыляюся, у інтэрв'ю вы сказалі, што лічыце празмерную ўвагу медыяў і прызнанне статуса палітвязням, што гэта можа акурат нашкодзіць тым, хто сядзіць за кратамі. Да, ведаеце, проста таксама тут жа таксама быў збор, напрыклад, нам не ўсё адно, там да мяне таксама звяртаюцца людзі, якія зараз у Беларусі знаходзяцца, і яны нават не ведаюць, як гэтую падтрымку, дапамогу атрымаць, таму што яны баяцца, некаторыя хвалююцца, гэтыя статусы я нават на сваіх сябрах пачуў, як гэта ўсё адбываецца, таму што да некаторых прыходзілі за таму што яны былі ў Беларусі, і гэта ўсё распавядалася у там медыа, і ім былі болей цяжкія пакаранні, там гэтыя пастановы,
там, наприклад, калоніі, замест там хатніх хімій і так далей. Ну, кожны тут, я лічу, што кожны сам разумее, як гэта зрабіць. Мабыць, можна ж і ананімна дакументаванне гэта зрабіць. Не трэба там на кожным там вуглу там у Беларусі крычаць і з флагам хадзіць, там са сцягам, выбачайце. Ну, Дзякуй. І я спадзяюся, што гэта дапаможа сапраўды ў расследаванні ў будучым. Денис Князеў, былы палітвязень, быў госцем студыі Белсат. Дзякуй. Да пабачэння. З акупаванага Крыму запусцяць аўтобусны рэйс у Менск. Пра гэта паведамілі акупацыйныя ўлады ўкраінскага паўвостраву. Аўтобус правядзе у дарозе больш за 40 гадзінаў, як будзе гарантавацца бяспека турыстаў, якія захочуць паехаць такім маршрутам, не паведамляецца. Іншыя навіны беларускіх рэгіёнаў у скароце. У Калінкавічах падчас канфлікту мужчына пачаў страляць. Інцыдэнт адбыўся каля кавярні. Дзве кампаніі нешта не падзялілі паміж сабой. І пасля вуснай перапалкі адзін з удзельнікаў стрэліў з траўматычнага пісталета. На шчасце, у выніку страляніны ніхто не пацярпеў. Новы турыстычны пункт з'явіўся ў Баранавічах. Арт-аб'ект у выглядзе дарожнага знаку з надпісам «Месца для пацалункаў». Пад знакам паставілі утульныя дызайнерскія лавачкі. Арт-аб'ект падсветлены, што стварае утульную і рамантычную атмасферу. У Гомлі мужчына, каб збегчы ад кантралёраў, націснуў на кнопку аварыйнага адкрыцця дзвярэй і намагаўся саскочыць з аўтобуса падчас руху. Зрабіць гэта ўдалося не з першай спробы, бо хуткасць была высокая. Мужчына ўжо зрабіўся зоркай інтэрнэту, таму шанец, што штраф заплаціць усё ж давядзецца, даволі высокі. У Маладзечні сёння выпаў першы снег. З самай раніцы жыхары гораду маглі пабачыць клумбы, лавы і дрэвы, пакрытыя снегам. Аўтамабілісты ездзяць з уключаным блізкім святлом і працоўнымі шклоачышчальнікамі. Таксама 2 сантыметры снегу выпала сёння ў Ашмянах. У Кобрыне народныя ўмельцы стварылі мясцовы варыянт вядомага электракару «Тэсла Кібертрак». Ці паказвалі яны свой варыянт электрычнага аўтамабіля Ілону Маску, невядома. Беларус прыдумаў новую настолку – «Фібо». Гэта джэнга для інтравертаў і аматараў цішыні. У яе цікава гуляць нават аднаму. Задача – збудаваць як мага вышэйшую вежу з фігурак. Перашкаджаць гэтаму будзе і гравітацыя, і трымценне рук. Паводле стваральніка, пакуль ніхто не паставіў у шэраг больш за 20 фігурак. Калі вы зазірнеце на нашу старонку belsat.eu, то ў адным з матэрыялаў нашай калегі дапамогуць вам знайсці адказ на пытанне, чаму беларускі рубель умацаваўся не слабне ўжо цягам тыдня і прычым тут расійскія рублі. Таксама на сайце вы зможаце прачытаць аповед 4 беларускіх мастакоў, якія пры дапамозе выяўленчага мастацтва паспрабавалі высветліць, што значыць быць эмігрантам. У артыкуле можна паглядзець і фотакарцінаў беларускіх мастакоў, выстаўленых у вокнах адной з варшаўскіх кавярняў. У яшчэ адным матэрыяле нашыя калегі разбіраліся ў справе забойства бацькі 3-гадовага сына ў Слуцку, а менавіта чаму камісія ў справах непаўнагадовых ігнаравала скаргі суседзяў аб неналежным утрыманні дзіцяці. Нашыя калегі расказваюць, як у беларусу спрабавалі забраць дзяцей, у тым ліку з палітычных прычынаў. У верасні 2020 года затрымалі актывістку еўрапейскай Беларусі Алену Лазарчык і ў той жа дзень забралі са школы ў прытулак ейнага 6-гадовага сына. Калі жанчыну вызвалілі, яна спрабавала забраць дзіця, аддалі толькі тады, калі пад прытулкам сабраўся цэлы натоўп. Алену зноў затрымалі 30 снежня 2021 года, асудзілі на 8 гадоў пазбаўлення волі за ўдзел у пратэстах. Апеку над ейным сынам аформілі старэйшай дачцэ. А калі вы ўжо на нашай старонцы, то можаце заадно і падпісацца на тэлеграм-канал Белсату. Калі гэта для вас бяспечна, натуральна. Там вы знойдзеце самыя актуальныя навіны, цікавую аналітыку, відэа і фотафакты. Падпісвайцеся і на нашыя профілі ў сацыяльных сетках і заклікаю да актыўнасці у каментарах пад нашай трансляцыяй на YouTube. Алгарытмы пляцоўкі працуюць такім чынам, што чым больш лайкаў, тым большая колькасць беларусаў пабачыць праўдзівую інфармацыю. Дзякуй, што застаецеся з Белсатам. Лукашенко працягвае разважаць пра неабходнасць новай атамнай станцыі ў Беларусі. Ён кажа, што атамная энергетыка – гэта чысты і выгадны прадукт. Адметна, што размовы пра другую БелАЭС вядуцца на фоне нестабільнай працы першай станцыі ў Астраўцы. Яе першы энергаблок цяпер паводле афіцыйных паведамленняў на планавым рамонце. Другі энергаблок увесці ў прамысловую эксплуатацыю абяцаюць да канца года.
Неплохо было и вторую атомную станцию иметь в стране. Это очень-очень выгодно. Еще раз подчеркиваю, такие проработки на первоначальном этапе идут. Мы определились, или мы добавляем 2 блока к существующей площадке на существующей, или в Могилевской области, где у нас вторая площадка, строим еще 2 блока. И тогда больше половины электричества мы получим от атомной станции чистого, очень выгодного продукта. Ну и наши дети уже могут жить спокойно. Они уже могут по электроэнергии жить и сейчас. І вже цяпер да студыі Белсат долучаецца Андрэй Жароўскі, фізік, ядравік з Расіі. Вітаю вас. Да, добрый вечер. Шмат чаго распавёў Лукашенко, але галоўнае гэта пытанне што да бяспекі Астравецкай АЭС, можа увогуле да працы Астравецкай АЭС, бо, напрыклад, першы энергаблок у 2022 годзе больш за палову часу прастойваў, у 2021 8 разоў адключалі ад сеткі, планавы ремонт доўжыўся больш за прызначаны тэрмін, но таксама другі энергаблок усё ніяк не могуць увесці ў прамысловую эксплуатацыю, адкладаюць тэрмін. Беручы пад увагу гэтыя ўсе звесткі, ці можам мы казаць пра паспяховасць беларускага праекту, беларускай АЭС, і ці варта тады будаваць другую для эканамічных выгодаў? Ну, вообще-то, то, что происходит с первым энергоблоком, построенный Росатомом в Беларуси атомной станции, этим вообще-то людей пугать можно. Вот давайте посмотрим еще раз. Это данные Международного агентства по атомной энергии. Действительно, первый энергоблок работал примерно 50% времени. Вот он должен был по обещанию Росатома, по уверению, вот когда проходили общественные обсуждения, когда были документы оценки воздействия на окружающую среду, Росатом обещал, что 90% времени энергоблок будет вырабатывать электроэнергию, и только тогда, может быть, речь хоть о какой-то окупаемости. Я не говорю о прибыли, об окупаемости. Ну, на горизонте вот примерно 30-40 лет. А сейчас мы видим снова, вот с этими данными спорить невозможно. Это не расчеты экологов, это не какие-то взятые из потолка цифры. Это официальная отчетность Международного агентства по атомной энергии. Любой может пойти на сайт МАГАТЭ, вот он перед вами. Итак, ну, в 2 раза хуже работает атомная станция, чем обещали. Вопрос у меня один. Так, Лукашенко хоче збудаваць, гэта выключна для яго палітычнае рашэнне, дадае нейкі статус яму? Да ничего это ему не дает, это дает то, что Беларусь должна. Вот в данный момент, вот там чуть меньше 10 миллиардов, да, вот это же по межправительственному соглашению все это построено, пока Беларусь ничего не заплатила, не вернула Российской Федерации. Так вот, правительство Лукашенко на данный момент должно Российской Федерации, вот сколько они там насчитают, они эту цифру не оглашают, ну, там 9 или 10 миллиардов долларов. Это довольно много. Так, у медыях было акурат про 10 мільярдаў, і на лета плануецца пачаць выплаты. На што тады разлічвае Лукашенко, калі не выплачаны яшчэ першы крэдыт? Ну, вот посмотрим, да, начнутся выплаты или нет. Но об экономической эффективности этого проекта говорить невозможно. Я знаю, что во многих странах, которые так вот посматривали, а не купить ли нам у Росатома атомную станцию, вот эта неработоспособность первого блока белорусской атомной станции как-то их отрезвила, и, скорее всего, Росатом не получит других контрактов. Не только потому, что из-за вот политической ситуации, из-за того, что эта организация под санкциями находится, а из-за вот этого провала с белорусской станцией. Но с другой стороны, в этом-то и проблема для таких стран, как вам сказать, близлежащих к России. Ведь не только Беларусь, есть еще Узбекистан, Казахстан, на которые Росатом сейчас просто проводит пропагандистскую атаку. Туда засылаются эмиссары, там вербуются агенты Росатома, ну вот как у вас там министр Беларуси есть такой, и пытаются заставить эти страны вот теми же самыми льготными условиями заключать контракты с Росатомом. Причина этому одна. Росатом уже находится в положении изгоя. Никуда больше продать-то атомную станцию невозможно. Возможно, из-за этого идут вот такие вот разговоры о второй станции. Но я надеюсь, что все останется на уровне разговоров. Просто теперь, вот если сравнить бюджет России в 2011 году, когда межправительственное соглашение о строительстве первого и второго блока было заключено, и состояние экономики России сейчас,
По известным причинам сейчас нету такого количества денег, чтобы кредитовать и Беларусь, и Узбекистан, и Казахстан, и везде строить атомные станции за деньги российских налогоплательщиков. К сожалению, деньги российских налогоплательщиков идут на ужасное дело. Я в России нахожусь, я не могу даже назвать это дело своими словами. Но я не думаю, что что-то, кроме хотелок Росатома и хотелок агентов Росатома внутри Белоруссии, стоит за вот этими словами. Ну, а Лукашенко что можно сказать? Ну, мели емели, твоя неделя. Скажи, что ты всю страну хочешь застроить атомными станциями, что хочешь 50 реакторов построить. Это к реальности-то отношения иметь никакого не будет. Вось Лукашенко назваў два сцэнары, два варыянты. Гэта дадаць да ўжо існуючай атамнай электрастанцыі два блокі або пабудаваць у Магілёўскай вобласці. То, можа быць, першы варыянт быў бы таннейшым і больш рэалістычным. Што вы думаеце на гэты конт? Ну, сейчас же действительно некуда девать электроэнергию. Площадка Островецкая была выбрана для того, чтобы экспортировать электроэнергию в Литву, и белорусский режим сделал все, чтобы с Литвой поссориться, чтобы Литва ни при каких условиях не покупала электричество. Поэтому мне кажется, что идея строить вот там же рядом, в Островце, она крайне притягательна с технической точки зрения, ну вот для атомщиков просто продолжить строительство блоков. Но я не понимаю, куда там можно будет девать электроэнергию, сколько придется достраивать линии электропередач. Поэтому, ну, приготовиться Могилевской области. Действительно, Могилевская площадка называлась вот тогда, в 2009 году, в 2010, до того, как была выбрана Островецкая. Поэтому, названа цель у атомщиков атаковать Могилевскую область. Сидим, смотрим, как к этому относиться. А куды прадаваць гэтую электроэнергію з Магілёўскай атамнай электрастанцыі? Ну, там хотя бы потребители есть. С другой стороны, это густонаселенный район, то есть там больше опасности вот для тех, кто будет подвергаться воздействию выбросов этой атомной станции. Для Могилевской хоть чуть-чуть менее безумный проект, но снова цель была поставлена, вот как мы сейчас слышали, довести до 50% долю атомной энергетики в энергобалансе Беларуси. Это непонятная цель. В мире доля атомной энергетики снижается. Вот сейчас она менее 10%. Даже в таких странах, которые очень любят атомную энергетику, например, Китайская Народная Республика, сейчас около 5% атомной энергетики, там не стоит задача доводить это до каких-то безумных 50%. Мне все же кажется, что вот идея строить еще два блока, она достаточно безумная, скорее всего, она не будет реализована. Но пугать ей будут долго. І давайте паразмаўляем крыху пра бяспеку. Вось ці змяніўся ўжо радыяцыйны фон у ваколіцах Астравецкай атамнай электрастанцыі? Ну і калі так, ці можа гэта нейкае ўздзеянне на здароўе людзей аказаць? Ну, надо говорить не о безопасности, а об опасности атомных электростанций. Давайте друг с другом-то мы не будем говорить штампами, которые атомщики нам предлагают. Атомные станции – это опасный объект. Просто по законодательству Российской Федерации радиационно опасный объект, ядерно опасный объект. Да, давайте посмотрим, вот случайно перед слушаниями по вводу в эксплуатацию второго энергоблока атомщики опубликовали данные о росте облучения людей, которые проживают рядом с этой атомной станцией. И ситуация достаточно печальная. Вот мои коллеги с белорусской антиядерной компании «Закодома» сделали эту карту, а внизу, вот в уголочке, врезка, это прямо вот данные, которые были вынесены на общественное обсуждение. А циферки говорят, во сколько раз по сравнению с доядерным временем возросло облучение жителей вот этих вот районов, да, на 30% некоторых, а некоторых вот на 80%. Почему-то вот в сторону Вильнюса, видите, туда на 52%, на 84%. Рост облучения населения. По данным, повторю еще раз, самих атомщиков, это Министерство энергетики Беларуси опубликовало. Как они эти данные посчитали, мне неизвестно, но, скорее всего, прямыми измерениями это же достаточно легко делается. Поэтому если... И это еще раз, это до включения второго энергоблока. Сейчас стоит ожидать, что снова на 30, 50 или 80% уже от этого уровня возрастет облучение людей из-за пуска второго блока. Ну а если еще туда же воткнуть третий и четвертый, то будет просто совет вот всем, кто в поименованных населенных пунктах живет, то есть примерно в 50 километрах
от Островецкой станции, им надо бы подумать о своем здоровье. Потому что это не игрушки. Есть концепция беспорогового действия радиации. То есть любая добавка к естественным дозам ведет к вреду для здоровья. Единственное, что, конечно, это не смертельные дозы, не то, чтобы сейчас вот из-за этого там кто-то начнет умирать. Но значительное число людей, которые живут рядом с Островецкой атомной станцией, из-за дополнительного облучения обязательно получат проблемы со здоровьем, в первую очередь онкология, другие заболевания тоже радиационно-индуцированные вполне возможны. И мне так кажется, атомщики, вот, может быть, нехотя, но признались в опасности своей деятельности. Об этом вот как-то надо думать, когда идут рассуждения о том, что не построить ли другую атомную станцию, не пооблучать ли белорусов еще. Ведь все же белорусы — это отдельная, подвергшаяся воздействию уже радиации когорта, да, как они называют, то есть группа населения. Тогда, да, во время Чернобыля. И то, что на 2/3 территории Беларуси все еще лежит цезий, тот самый чернобыльский, да, он медленно распадается, уже один период полураспада прошел, но он все еще есть. Вот людей, которым уже нанесли какой-то удар вот этой радиации, продолжать их облучать атомные станции, которые, я еще раз напомню, все это в безаварийном режиме, вот этот вот рост облучения людей фиксируется. Вот продолжать их облучать – это плохой эксперимент. Как раз Беларусь – та страна, в которой не стоит дополнительно облучать людей. Ни в какой стране не надо, но в Беларуси это особенно опасно. Дзякуй вам за гэты каментар. Фізік-ядравік Андрэя Жароўскі быў гостем студыі Белсат. У Латвіі стартаваў форум аб бяспецы і замежнай палітыцы рыйскай канферэнцыі 2023. Цягам 2 дзён палітыкі да адмыслоўцы абмяркуюць выклікі для бяспекі краінаў Балтыі, эканоміку часы вайны і стратэгіі трансатлантычнай супрацы. Не абмінуйце сітуацыю ў нашай краіне. Беларусі на канферэнцыі прысвечана асобная панель. У Рызе працуе мой калега Зміцер Міцкевіч. Вітаю, і табе слова. Прывітанне, Юлія, прывітанне, паважаныя гледачы. На самой справе вельмі важна, што Беларусі тут выдзеленая асобная панель і падымаюцца вельмі важныя пытанні. У першую чаргу тое, ці сапраўды цяпер рэжым Лукашэнкі з'яўляецца палітычным суб'ектам. І ці ўвогуле можна казаць пра нейкую незалежнасць рашэнняў, якія прымае дыктатар у Менску. Вось гэтыя вельмі важныя рэчы абмяркоўваюцца падчас гэтай панелі, пры тым, што вельмі важна падкрэсліць, што пэўныя мерапрыемствы тут увогуле адбываюцца за зачыненымі дзвярыма, але ў нас ёсць пэўныя крыніцы інфармацыі, мы можам даведацца, што там сапраўды абмяркоўваюць. І ўвогуле важна падкрэсліць то, што кожны раз пытанне Беларусі гучыць з вуснаў высокапастаўленых чыноўнікаў, як міністраў абароны краінаў Балтыі, так і прадстаўнікоў Паўночна-Атлантычнага альянсу, гавораць аб тым, якім чынам змагацца з гібриднымі агрэсіямі з боку Расіі. І вось Беларусь якраз таки бачыцца вось той пляцоўкай, адкуль самая галоўная гэтая гібридная пагроза і сыходзіць. То бок цяпер Беларусь бачыцца як такі палігон для гібриднай агрэсіі Расіі супраць дзяржаваў захаду. Вось гаворыцца аб расійскай прапагандзе, а таксама аб тым, што рэжым Лукашэнкі выкарыстоўваецца для разнастайных гібридных атакаў. Напрыклад, міграцыйны крызіс, які ў розных вымярэннях тут абмяркоўваецца, а таксама цяпер ядравая пагроза, і ў тым ліку вось ядравая рыторыка Расіі таксама з'яўляецца вельмі важным момантам, які абмяркоўваецца, і, канешне ж, у гэтым кантэксце ўсплывае і пытанне Беларусі. Таксама вельмі важная рэч, якая абмяркоўвалася, гэта расійскі імперыялізм і як з ім змагацца. І тое, вось, як адрозніваецца расійская вось гэтая філасофія дзяржаўная аб тым, як яны ўвогуле бачаць сваё развіццё і як яны бачаць вось гэтае пытанне імперыялізму. І што цікава, што Беларусь якраз в гэтым кантэксце вельмі цікавы прыклад, паколькі сапраўды мы часам сутыкаемся з тым, што вось кажуць аб нейкіх заходніх імперыях, еўрапейскіх імперыях, і вось гэтыя погляды вельмі распаўсюджваюцца часта у левых асяродках левых палітыкаў, але тое самае, што Расія з'яўляецца імперыяй, і для захада не так відавочна. І тое, што гэта артыкулюецца, тое, што мы аб гэтым гаворым, вельмі важна. Сапраўды таксама вось тут папярэдні спікер, эксперт у студыі узгадваў таксама пытанне атамнай электрастанцыі, і гэтаму таксама была прысвечана пэўная частка дыскусіі, паколькі цяпер у Казахстане абмяркоўваецца будаўніцтва атамнай электрастанцыі, і яны вельмі шчыльна глядзяць на беларускі досвед. Яны таксама глядзяць за тым, што адбываецца ў нашай краіне, але ў Казахстане, як і ў Беларусі, таксама прысутнічае гэты расійскі лабізм, які прасоўвае вось ідэю пабудовы атамнай
электрастанцыі менавіта на тэхналогіях, канешне ж, Росатома. І таму вось наш досвед таксама вельмі важны і в еўрапейскім, і в еўразіяцкім кантэксце. Таксама гэта абмяркоўваецца. То бок цяпер пытанне Беларусі увогуле прысутнічае шмат у якіх вымярэннях. І вельмі важна, што на захадзе пачынае узнікаць разуменне таго, што ўсё ж такі рэжым Лукашэнкі не з'яўляецца палітычным суб'ектам поўнасцю, што ён не ва ўсіх пытаннях прымае рашэнні самастойна і што вельмі часта з'яўляецца толькі праекцыяй Крамля. Адпаведна, для беларускіх дэмакратычных сілаў тут з'яўляецца пэўнае поле для манёвру. І вельмі важна, што на гэтай канферэнцыі прысутнічаюць прадстаўнікі гэтых дэмакратычных сілаў. Ёсць і Валер Сахашчык, які прамаўляе на закрытай канферэнцыі, таксама мадыруе адну з гэтых панеляў Алена Кудзько. То бок важна, што беларускія галасы гучаць. І вось таксама мне асабіста было вельмі прыемна тое, што да нас, як да каманды Белсату, падыходзілі іншыя журналісты, падыходзілі палітыкі, мы з імі размаўлялі, і яны ведаюць пра існаванне Белсату, яны ведаюць пра пэўныя беларускія праблемы. Вельмі важна, што ў кулуарах гэтае пытанне абмяркоўваецца, і вось якраз такі в кулуарах таксама больш пра Беларусь гаварылі нават чым менавіта афіцыйна на панелях. То бок бачна, што пытанне суб'ектнасці рэжыму Лукашэнкі, увогуле пытанне далейшага развіцця Беларусі ёсць тут на парадку дня, і цяпер менавіта высокапастаўленымі чыноўнікамі НАТО і еўрапейскага звязу гэтае пытанне абмяркоўваецца. То бок зараз мяч, можна сказаць, таксама на баку беларускіх дэмакратычных сілаў, беларускай грамадзянскай супольнасці і, канешне ж, нас, беларускіх медыяў, для таго, каб данесці да захаду тое, як мы бачым далейшае развіццё сітуацыі. Юлія? Дзякуй вялікі. Зміцер Мецкевіч, корэспандэнт Белсату, які назіраў за рыскім формам бяспекі. А мы ідзем далей. У Ізраілі падчас нападу тэрарыстаў Хамасу загінулі 3 беларускіх грамадзянаў і 3 выхадцаў з нашай краіны. Гэтыя звесткі прыводзіць Міністэрства замежных справаў Беларусі. Падрабязней пра сітуацыю на Блізкім Усходзе, а таксама пра іншыя міжнародныя падзеі ў нашым аглядзе. Ізраіль рыхтуецца да наземнай аперацыі ў сектары Газа. Як мяркуе міністр абароны Йоав Галянт, вайна з тэрарыстамі Хамасу пройдзе ў 3 этапы. Гэта нанясенне удараў з выкарыстаннем авіяцыі ды наземнымі манеўрамі, потым ліквідацыя асяродкаў супраціву і, нарэшце, стварэнне новага рэжыму бяспекі ў Газе. Між тым, прэзідэнт США Джо Байден просіць Кангрэс вылучыць на дапамогу Ізраілю, Украіне і Тайваню фінансаванне памерам $100 мільярдаў. Святлана Ціхановская выправілася з візітам у Малдову. Падчас яго абраная прэзідэнтка Беларусі правядзе шэраг сустрэчаў з афіцыйнымі асобамі гэтай краіны. У прыватнасці з прэзідэнткаю Майяй Санду, спікерам парламенту Ігарам Гросу, парламенцкай групай за дэмакратычную Беларусь. Таксама Святлана Ціхановская возьме ўдзел у жаночым форуме Малдовы. Паўночная Карэя пагражае ЗША прэвентыўным ядравым ударам. На меркаванне Пхеньяну амерыканцы перакідваюць на карэйскі паўвостраў свае стратэгічныя бамбавальнікі, бо хочуць справакаваць ядравую вайну. Дэпутат Дзяржаўнага савету Татарстану Азат Хамаеў папрасіў прабачэння перад кіраўніком Чачэніі Рамзанам Кадыравым. Нагодаю стаўся ранейшы крытычны каментар Хамаева аб тым, што сын Кадырава збіў зняволенага Мікіту Жураўля. Неўзабаве відэа выступу Хамаева з крытыкаю кіраўніка Чачэніі знікла з афіцыйных акаунтаў Дзяржсавету Татарстану. Прэм'ерка Італіі Джорджа Мелоні рассталася са сваім партнёрам, тэлежурналістам Андрэа Джамбруна. Пара была разам амаль 10 гадоў, у іх ёсць агульная дачка. Апошнім часам Джамбруна трапіў у шэраг скандалаў, звязаных з сексісцкімі каментарамі. Мелоні ж заявіла, што яна не будзе адказваць на пытанні аб ягоных паводзінах. І на развітанне спадарства цікавостка з Беларусі. Зрабіць прыгожае фота, пабачыць красу восеньскай прыроды і трохі паказытаць сабе нервы можна ў горадзе Масты. Там месціцца самы доўгі пешаходны мост у краіне, даўжынёй амаль 200 метраў. Прапаноўваем паглядзець на 7-ы цуд Беларусі, як называюць мост мясцовыя жыхары.
гаспадарства, каб быць у курсе актуальных падзеяў, адразу заклікаю вас подписываться на наш Telegram. Безумоўна, калі гэта для вас бяспечна. Там самыя актуальныя навіны, аналітыка, відэа і фотофакты. Таксама запрашаю зазірнуць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Мы працуем для вас і ў сацыяльных сетках. У YouTube ставьте лайки нашим трансляцыям. Чым болей ваших падабаек і каментароў, тым большая колькасць беларусаў пабачыць праўдзівую інфармацыю. Менавіта так працуюць алгарытмы YouTube. Дзякуй вам, што застаецеся з Белсатам. А напрыканцы выдання падсумуем дзень аглядам асноўных падзеяў. Сілавікоў рэжыму Лукашэнкі абвесцілі ў міжнародны вышук за здзейсненае з асаблівай жорсткасцю злачынствы, звязаныя з пазбаўленнем чалавека свабоды. У спісе 6 асобаў, датычных да катаванняў пратэстоўцаў падчас паслявыбарчых падзеяў 2020 года. На іх выдадзены еўрапейскі ордэр на арышт. Апублікаваны законопроект аб змене закона ў пытаннях гарантавання нацыянальнай бяспекі. Сярод зменаў на кантрактную службу змогуць прымаць раней асуджаных і тых, хто не праходзіў тэрміновай службы. З акупаванага Крыму ў Менск выправіўся першы рэгулярны рэйсавы аўтобус. Маршрут працягласцю 41 гадзіну будзе пралягаць у тым ліку праз Керченскі мост. Гомельскі перавознік не можа гарантаваць бяспеку пасажыраў. Лукашенко разважае над будаўніцтвам у Беларусі другой атамнай электрастанцыі. Пры гэтым Астравецкая АЭС ніяк не можа пачаць працаваць на поўную магутнасць. Першы энергаблок рэгулярна спыняюць на рамонтныя працы, а другі плануюць увесці ў эксплуатацыю бліжэй да канца года. Святлана Ціхановская распачала візіт у Малдову. Гэта першая афіцыйная паездка абранай прэзідэнткі Беларусі ў краіну СНД. У праграме візіту, паміж іншага, сустрэча з прэзідэнткаю Малдовы Майяй Санду. На гэтым ставім кропку. У студыі Белсат інфармацыйна-публіцыстычны вечар для вас правяла Юлія Лабанова. Дзякую, што далучыліся да прагляду. Усяго найлепшага і да сустрэчы.